Мінск працягне развіваць сацыяльную накіраванасць інвестыцыйнай праграмы. Як расказалі сёння ў Мінгарвыканкаме, сярод новабудоўляў года дзве школы, тры дзіцячыя садкі. У мікрараёнах Брылевічы, Сухарава і Лябяжы. Акрамя таго, новы від пасля рэканструкцыі атрымаюць і аб'екты аховы здароўя. Таксама на карце Мінска з'явіцца і новае пажарнае дэпо упершыню за шмат гадоў. Два пажарных дэпо строятся, одно в Каменной Горке, второе в микрорайоне Лошица, еще четыре проектируются. Инвестиционная программа города Минска, она имеет яркий социальный характер. Более 45% объектов – это объекты социальной сферы. Также значительное внимание уделяется развитию инженерно-транспортной инфраструктуры. Мы продолжаем и в этом году планируем завершить основные работы по объекту «Первое транспортное кольцо», «Южная магистраль». Ведем строительство улиц Макаёнка, реконструкцию «Уманская». Усяго ў інвестыцыйнай праграме сталіцы 2018 491 аб'ект. Развіваецца і сектар жыллёвага будаўніцтва. Арыенцір сталіцы на гэты год 700 тысяч квадратных метраў. Навасёлаў больш за ўсё чакаецца ў Лошыцы, Чыжоўцы, на вуліцы Кабушкіна, таксама ў мікрараёне Сухарава.